6 красавіка адбудзецца фінал першага абласнога конкурсу прыгажосці, грацыі, стылю і мужнасці «Міс і містер Гомельская вобласць 2019». За гэты тытул будуць змагацца 12 дзяўчат і 12 хлопцаў. Мерапрыемства з'яўляецца адборачным этапам рэспубліканскіх конкурсаў прыгажосці. Падтрымаць удзельнікаў можна на сайце Цэнтра моды і прыгажосці «Хрустальная німфа». Тут праходзіць онлайн-галасаванне, па выніках якога вызначаць «Міс і містера» глядацкіх сімпатый.